З дыягназам ныркавая недастатковасць 50-гадовая давыдгарачанка Ірына Восіпова жыве ўжо больш за 20 гадоў. Хвароба развівалася паступова. Апошнія паўгода жанчына прыкавана да інваліднага крэсла. Каб дапамагчы жонцы, мужу Ірыны прыйшлося пакінуць працу і аформіць пенсію па догляду. Літаральна палова іх жыцця праходзіць у сценах раённай бальніцы, бо тройчы на тыдзень неабходна праходзіць працэдуру гемадыялізу. Нягледзячы на арганізацыю бясплатнага падвозу да бальніцы і назад, зручнай такая транспарціроўка для Восіповых не была. Але з сённяшняга дня, дзякуючы сацыяльнаму таксі, складанасці ў мінулым. Было очень тяжело поднимать коляску. И мужа меня на руках носить тоже тяжело, да. Так будет легче нам намного. Абсталяваны аўтапад'ёмнікам мікрааўтобус належыць Столінскаму тэрытарыяльнаму цэнтру сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва. Рашэнне аб яго выкарыстанні ў якасці таксі для інвалідаў на гемадыялізе прыняў Столинский районный совет депутатов. Отделение наше открылось в 2010 году. С этого времени подвоз пациентов осуществлялся санитарным транспортом больницы, который проживает в Столине и в Столинском районе в отделении гемодиализа. И вот решением райисполкома от 27 декабря принято такое решение, чтобы инвалидов-колясочников подвозить в отделение на социальном такси, которое оборудовано подъемником для инвалидных колясок. Згодна з рашэннем Совета депутатаў, мясцовы бюджэт узяў на сябе ўсе выдаткі на аказанне транспартных паслуг жыхарам района з захворваннямі нырак. З ліку інвалідаў першай і другой груп. Такіх у раёне сёння 15 чалавек. Ганна Дзянішчыц, адна з іх, даведаўшыся пра прысутнасць у аддзяленні тэлебачання, не змагла стрымаць душевны порыв. Очень хочу поблагодарить наших врачов, которые нас здесь лечат. Михаилу Ивановичу, Оле Николаевной и всему персоналу. Они над нами трясутся, как над маленькими детьми. И дай Боже им всем здоровья, счастья и улыбочек, и любви семейной, и вообще спасибо за их доброту. У Беларусі сёння каля 50 самастойных аддзяленняў штучнай ныркі. Штогод працэдуру ачышчэння крыві метадам гемадыялізу ў іх праходзяць каля 3000 чалавек. У нашай вобласці такія аддзяленні працуюць у Брэсце і 8 райцэнтрах. Тацяна Будгусаім, Аліса Грыгарчук, Александр Дзяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».